Беларускія ўлады нагнятаюць военную гістерыю на мяжы з Украінай. С их стороны предпринимаются попытки втянуть нашу страну в войну. У нас имеется информация о том, что Украина стягивает к нашим границам войска, вооружение, военную технику. Такія заявы з боку сілавых ведомстваў Беларусі ўжо сталі рэгулярнымі. Хаця ў 22-м годзе расейцы напалі на Украіну якраз з тэрыторыі Беларусі. Зацікаўленасць сітуацыі на беларуска-украінскай мяжы праявілі і ў Крамлі. Прэс-сакратар Пуціна заявіў, што Расія лічыць пытанне канцэнтрацыі украінскіх войскаў на мяжы з Беларусю і сваёй праблемай. Спікер Дзяржаўна-памежнай службы Украіны Андрей Демченко заявіў «Свабодзе», што Украіна не пагражае Беларусі, а вымушаная абараняцца. З пачатку расійскай паўнамаштабнай вайны супраць Украіны на тэрыторыі Беларусі амаль бесперапынна праводзяцца вайсковыя вучэнні, а Украіна ўмацоўвае свае межы на беларускім кірунку.